Починаємо свою працю. Всім поспіхів нам і видатних виходних. Поїхали! Добрый дзень, шановнае гаспадарства. Вас вітае узорны ансамбль танца рамонак, мастацкі кіраўнік Марына Струнеўская. Ой ты, полечка моя, да чаго ж ты давяла? Мать апошнюю сарочку на ботинки продала.
пад дуду ды пад гармонік топнуць, прыпяваюць, расступіцеся ўсе людзі, дзяўчаты тут гуляюць.